Дорогие мои парафіяне, умілаваныя у Христе Пану, браты і сёстры, слухачы нядзельнай проповедzi. Сёння мы у Евангелii пачулі словы Езуса, якія моцна кранаюць наша сэрца, і у нашай людской логіцы не зусім нам прыемна іх чуць. Езус кажа: думаеце, што я прыйшоў даць зямлі спакой? І адказвае: не, кажу вам, не спакой, але раздзяленне. І вось тут у нас праблема паўстае, да? З аднаго боку, Езус пасля свайго ўваскрашэння прыходзіць да апосталаў, дыхнуў на іх і кажа: прыміце Духа Святога, супакой вам. А тут кажа, што прыйшоў на зямлю не спакой даць, але раздзяленне. Я ў гэтым бачу вось такі сэнс. Паглядзіце, Езус кажа сёння, што я прыйшоў даць зямлі, не спакой зямлі. Вы думаеце, да? Думаеце, што я прыйшоў даць зямлі спакой? Не, кажу вам, не спакой, але раздзяленне. А калі Езус прыйшоў да апосталаў, ён кажа: спакой даю вам, не зямлі спакой. Каму вам? Тыя, хто прыме спакой. Давайте успомнім таксама момант нараджэння Езуса. Да? Калі Езус нарадзіўся ў Бэтлееме, анёлы спявалі, арханёлы: спакой людзям добрай волі на зямлі. Да? Спакой людзям добрай волі. То есть, як бы Господь свой спакой, да, дае канкрэтным душам. Это не значит, што ён выбірае. Не. Тыя, хто здольны прыняць гэты спакой, тыя, хто захоча яго прыняць. Так, як і ввогуле ўсю ласку збаўлення. Езус прыходзіць як месія для ўсяго свету, але, на жаль, не ўсе збавяцца. На жаль. У судны дзень будзе раздзяленне. І таму Езус кажа: на жаль, раздзяленне я прынёс у гэты свет. Таму што людзі выбяруць дзяцінства Божае адныя, а другія, на жаль, выбяруць і застануцца сынамі сатаны. На жаль. І гэта залежыць ад волі чалавека. Пекла існуе не таму, што Бог яго стварыў, а таму, што гэта выбар волі чалавека і анёлаў, таксама падшых. Гэта іх выбар. Таму, мае дарагія, мы павінны не бунтавацца на гэта, да, і бачыць некую супярэчнасць. Не, у Езуса няма супярэчнасці. Толькі Слова Божае, Слова Езуса часамі не праходзіць праз маю логіку людскую і праз маё сэрца, калі я не прымаю яго з вераю, з адкрытасцю. І гэтае раздзяленне, мае дарагія браты і сёстры, гэты падзел, пра который Езус кажа далей у Евангелii, з гэтага часу, з якога часу? Калі Езус прыйшоў. 5 ў адным доме будуць падзелены, 3 супраць 2, 2 супраць 3, бацька будзе супраць сына, сын супраць бацькі, маці супраць дачкі, дачка супраць маці, свякроў супраць нявесткі сваёй. Мы што, не ведаем гэтых раздзяленняў? Мы іх перажываем. Што павінен я, як веруючы чалавек, рабіць са Словам Божым, і я павінен у гэтай рэчаіснасці знаходзіцца? Мы з гэтым жывём. Мы маем раздзел у нашых сем'ях. Муж, напрыклад, атэіст, ввогуле не верыць в Бога, не прызнае Господа. Христос для яго? Хто такі Христос? А жонка веруючая, набожная, ходзіць у касцёл. Вот вам і раздзяленне. А колькі сітуацый бывае, калі бедная жанчына кажа: ойча, я баюся хадзіць у касцёл, таму што ён рэўнуе, ён зліцца, ён агрэсіруе, да, і хаваючыся, веруючая жанчына дзесьці ў храм ходзіць, у царкву альбо ў касцёл. Гэта катастрофа.
А суженство одно. Вот вам и разделение. А справы моральных выборов житевых – это постоянно разделение. Бо у верующего человека логика, верующего человека. А той, кто не лічится со Словом Божьим и с Господом, ему все равно. Вот вам и разделение. Выхование у семьи, да, религиозное выхование, навіть у христианских семьях. Где оно? Постоянные поделы. Дети часами молодые, навіть у нас у парафії здаралися такі випадки, коли там молодые хлопцы альбо дзяўчаты хочуць хадзіць касцёл, там спевать на мши и так далее. Бацькі, что ты там так часто ходишь? Что ты там робишь у касцёле? Пропадаешь, не? И конфликт. З-за чего? З храма Божьего. Ты славу Господа, что твое дитя идет в костел, да, и оно тут, уж не дрэнными речами займается, спадзяёмся, да? Постоянное падение. Мы якраз таки люди миру повинны быть, мы христиане. Але наша особа, наша вера, наша любовь до Господа, хочешь не хочешь, часами несе разделение поміж нашими родными и близкими. Мы не хочем конфликту, мы не хочем никого ранить, мы не хочем никого крыўдзіць, але оно часами здараецца. Успомните слово Иисуса з Евангелия, калі Иисус кажа: «Калі хто любіць маці, бацьку, брата, сястру больш, чым мяне, недостойны мяне». Это так само моцныя словы, которые часами не змяшчаюцца ў моей голове, у моей логіцы, бо як я? Я ж маму павінен любіць, тату павінен. Так, і Иисус нас вучыць любіць бацькоў, але Ён кажа, не можаш больш любіць. Потому что, на жаль, мама и тата могут отвести тебе от Бога. Могут тебе повести в іншым кірунку. Яны люди. Ты трымайся Господа, ты працуй только над собой. Сколько раз я вам, мои дорогие парафиане, кажу, наиважнейшая праца, которую ты повинен в духовном житті выконывать, это твое сердце, это твое сумление. Не пытайся навернуть когось из своих родных и близких. Нет, ты только повинен працаваць над своим уласным сердцем. Спасай себе, а вокруг тебе будут другие спасаться. Ты себе спасай. Ты с Господом живи, потому что спокой, про который каже Иисус, я вам даю, ты можешь атрымаць только от Иисуса. И гэты спокой твой уласный никто не повинен у тебе забирать, потому что это Божья справа. Что отдаси взамен за душу свою человека? На жаль, мне люди часами задают питание: ойче, як это будет? У судный день я усведомлю себе, что моя мама, альбо мой тата, альбо брат и сестра могут оказаться в пекле. Это их выбор. Нам болюча гэта нават усведомлять, а уже, не дай Бог, переживать. Але это их выбор. Никто на силу никого не спасе, и Господь у рай никого не тяне. Иисус выразно каже: кто хочет идти за мной. И за Божию справу, за Божию правду мы терпим. Нас крыўдзяць за это, нас не прымаюць, нас откидают. И мы не повинны не знеахвочвацца, бо ты найперш, человек Божий, повинен дбать об спокою своей души, потому что хочешь знайсці вечный спокой в небе, дбай про его в своем сердце. Живи в правде перед Господом, перед своим сумлением. Поглядите, Слово Божие у первом читании показывает нам пророка Иеремию. Кто такой пророк? Пророк – это Божий посланец, який був дадзены ў Старым Запавеце для того, каб прапаведваў волю Божию. У Израиле были пророки, Господь посылая пророка, каб обвяшчаў им что? Правду. Правду. А давайте вернемся до первого читания. За что хотели пророка Иеремию забить и посадили у яму с болотом, с багном. Послухайте еще раз, уважно. Няхай Иеремия будет отдадены на смерть,
бо ён расслабляе рукі жаўнераў, якія застаюцца ў гэтым горадзе, і рукі ўсяго народа, кажучы ім падобныя словы. Гэты чалавек шукае для свайго народа не дабрабыту, але толькі няшчасце. Бачыце, у чым асудзілі Ерамію? Што прарок не шукае для народа дабрабыту. Якога дабрабыту? То есть народ хацеў чуць з вуснаў прарока, каб ён іх гласкаў па галоўцы і кажаў: добра робіце, хорошо, жывіце ў дабрабыце, так жывіце. А ён ім казаў: не, вы жывеце неправільна. А гэта не прымаецца. Пашоў падзел, раздзяленне. З чым? З праўдай, бунт супраць праўды. І прарока в балота. А як паступілі з Езусам? Як паступілі з Езусам? За што? За любоў, за міласэрнасць, за праўду, за аздараўленне, за выгнанне дэманаў, за уваскрэшэнне мёртвых. Як паступілі з Езусам? На крыж. Нічога новага. Таму, дарагі хрысціянін, не здзіўляйся, калі ў тваім жыцці пастаянныя падзелы і змаганні. І другое чытанне нас падбадзёрвае, каб мы не зняхвочваліся вось гэтымі рознымі выпрабаваннямі, падзеламі і змаганнем за праўду ў сваім сэрцы. Падумайце пра таго, кажа аўтар, хто вытрываў такі над сабою здзек ад грэшнікаў, каб не знемагліся вы ў душах сваіх і не аслаблі. Вы яшчэ не змагаліся аж да крыві, ваюючы супраць граху. Калі да мяне прыязджаюць людзі на малітвы аб духоўным вызваленні, аздараўленні, праходзім вельмі цяжкія моманты духоўнай барацьбы з сатаной. І людзі мне кажуць: ойча, так цяжка, так складана прабачаць, аздараўляць раны свае, навошта лезці ў мінулае, это так цяжка. Так, а вы што думалі? Збаўленне душы – это што? Прыйшоў ціхонечка в касцёл, помолился, свечечку поставіў і закончилось? Не. Это змаганне з ворагамі, з духам гэтага свету. Это змаганне за твою душу, за твоё сэрца, якое павінна належыць да Хрыста. А каб твоё сэрца належала Хрысту, ты павінен прайсці шлях цярпення, змагання, барацьбы, пераасэнсавання жыцця. Каб так было все легенько и просто, то бы, знаете, сколько в небе было? Все мы летали бы туда сразу. Это крыжовый шлях. Шлях у неба – это крыжовый шлях з Езусом. Замест радасці, што была перад ім, ён, не зважаючы на ганьбу, выцерпіў крыж і сеў праваруч Божага трону. Вось это шлях хрысціяніна. А хто нам абяцаў іншы шлях? Ніхто. Шлях Езуса – это мой и твой шлях. И тому не здзіўляйся падзелам, раздзелам, змаганням, выпрабаваннем, то, что у тебе происходит. Только памятайте, что Господь дае нам силу и ласку, которую никто не даст. Тому выбор, человек Божий, заўсёды за тобой. И не бойтесь за то, что вы губляете адносіны с своими родными и близкими за Христа. Не бойтесь. Бо там ты, там Иисус, там Бог, там и так далее. Ты спасай себе, а своих родных и близких доверь Господу. Кожны будзе адказваць за свое сумленне. А ты спасай себе, человек Божий. Аминь.